Евангелие паводле Мацвея. Вучні Янавы прыйшлі да Езуса і сказалі: «Чаму мы і фарысеі посцім шмат, а твае вучні не посцяць?» А Езус сказаў ім: «Ці могуць быць у жалобе госці на вяселлі, пакуль з імі жаніх? Але прыйдуць дні, калі будзе забраны ад іх жаніх, і тады будуць пасціць. Ніхто не прышывае латы з нябеленага палатна да старой вопраткі, бо прышытая рве вопратку, і дзіра робіцца яшчэ горшай. Не уліваюць таксама маладое віно ў старыя мяхі, інакш разрываюцца мяхі і віно выліваецца, і мяхі прападаюць, але маладое віно уліваюць у новыя мяхі, тады захоўваецца і тое, і другое. Але маладое віно уліваюць у новыя мяхі, тады захоўваецца і тое, і другое».